быць мар'янінам, гэта ісці за прыкладам благаслаўлёных братоў Юрыя і Антонія, мучанікаў з Росіцы, якія ў лютым 1943 года аддалі сваё жыццё дабравольна разам са сваімі парафіянамі і згарэлі ў агні. Іх прыклад адданасці людзям, служэння людзям, якія ў апошнія дні жыцця людзей, якія былі звезеныя з ва ўсёй ваколіцы ў російскі касцёл, іх служэнне, тое, як яны, нягледзячы на стом, служылі апошнія гадзіны перад смерцю гэтым людзям, рыхтавалі людзей на смерць. Гэты прыклад, гэта таксама прыклад адданасці, вось пайсці менавіта са сваёй паствай аж да смерці ў агні. Ён пабуджае нас, таксама мар'янаў, каб мы ішлі за гэтым прыкладам, каб таксама культ благаслаўлёных братоў Юрія і Антонія мы неслі ў гэты свет, каб іх прыклад пабуджаў нашу веру, нашая адданасць, каб мы сапраўды, нягледзячы на жыццё, служылі іншым.